Всем прывітанне, мы ў жывым эфіры Еўрарадыё. Сёння размаўляем пра будаўніцтва беларускай АЭС, пра экалогію і пра падзеі, якія на выходных адбыліся ў звязку з гэтай тэмай у Літве. Ну, спачатку прадстаўлю нашых гасцёў. Экс-старшыня партыі «Зелёны», актывістка антыядзернага руху Анастасія Дарафеева. Прывітанне. Прывітанне. Анастасія і сябра рады экалагічнай арганізацыі «Экадом» Ірына Сухій. Як вас, канешне, Ірына называюць, бабуля беларускай экалогіі. Прывітанне. Добрый день. Я так разумею, што і Ірына, і Анастасія на выходных былі ў Вільні, дзе адбыўся з'езд руху супраць беларускай АЭС. Так, правильно? Ну і вось пра гэты рух мне і вельмі цікава з вамі пагаварыць. Я вельмі даўно назіраю за тым, як Літва спрабуе спыніць будаўніцтва гэтай станцыі, як тамтэйшыя актывісты кажуць пра пагрозу, якую яна ўяўляе для нацыянальнай бяспекі Літвы, для Вільні, якая знаходзіцца ў 40 кіламетрах. Але дагэтуль гэтыя спробы ўсё ж такі церпяць паразу, сканчаюцца нічым. Што новага адбылося зараз? Што гэта быў за з'езд? І як ён можа паўплываць на ўсю гэтую ситуацию? Хто пачне? Ірына, відаць. Ну, это был запуск такого широкого движения против Островецкой АЭС. Несмотря на то, что белорусская АЭС, она официально называется, у литовцев она идет под названием Островецкая АЭС. Так. Я думаю, что это такой, наверное, неправильно говорить шаг отчаяния, да? Но близко к тому. Потому что, конечно, то есть там звучало о том, что никогда не поздно еще что-то сделать, потому что правительство Литвы сделало уже много шагов, то есть приняло решение не покупать электроэнергию с Островецкой АЭС и надеялись, что это как-то на что-то повлияет. Они, опять же, тоже обращались в органы международных конвенций, чтобы как-то разрулить вопросы с Белоруссией и получить ответы на свои вопросы. Но все это как-то так, на нашу сторону практически не влияло. То есть белорусская сторона говорила, мы в Литве все ответили, у нас все в порядке, мы выполняем все конвенции, хотя как бы встречи сторон конвенции принимали решение, что Беларусь не выполняет ни ЭСПО-конвенцию, ни Орхусскую по вопросам АЭС. И вот сейчас это как бы у них идея такого широкого движения. То есть они запускают петицию, они собирают под ней подписи, они рассчитывают на то, что это не только Литва и белорусские граждане в этом заинтересованы, но также европейские. Они надеются, что вот это вот какое-то массовое давление и петиция обращена к Европейскому парламенту, что это заставит всерьез отнестись к их обеспокоенности, возможно, чтобы Евросоюз оказал какое-то большее давление или переговоры или что-то еще, с Беларусью, чтобы все-таки обеспечить большую безопасность. Конечно, идеальный вариант – это не запускать Островецкую АЭС. Але мінімальная патрэба, і самае першае таго, што яны патрабуюць, гэта выканаць рэкамендацыі, якія былі выдадзены па выніках стрэс-тэстаў у Беларусі да запуска станцыі. Хто выдаў гэтыя рэкамендацыі? Эти рекомендации, то есть Беларусь добровольно прошла процедуру европейских стресс-тестов. Рекомендации выдали НСРЭК, это ассоциация регуляторов европейских атомной энергетики. То есть это те структуры, которые следят за тем, чтобы атомная станция или атомная промышленность была безопасна. Это аналог Госатомнадзора Беларуси, только это соединение европейских структур. Те страны, у которых есть атомные станции, и их регуляторы, это НСРЭК, который, собственно говоря, давал рекомендации по результатам стресс-тестов. А есть некие подставы меркаваць, что Беларусь не выканала этой рекомендации? Конечно, то есть она не выполняет. Распавядзіце, калі ласка. То бок я чаму пытаюся, я ў тэме будаўніцтва АЭС, канешне, крыху глыбей за сярэдняга чалавека, якого можна запытацца на вуліцы, да, як там справы. Але ўсё ж такі не настолькі глыбока, як вы. Вось што гэта можа, у двух словах за рэкамендацыі, чаму тады, калі Беларусь все это рабіла добраахвотна, яна цяпер іх не выконвае? Но Беларусь, с одной стороны, не отказывается их выполнять.
С другой стороны, говорит, ну вот мы станцию запустим, ну и там в процессе будем вот все эти рекомендации потихоньку выполнять. Потому что, безусловно, чтобы выполнить эти рекомендации, то есть я не могу их сейчас как бы озвучить, потому что это на самом деле там... Тамина такая, да? Да, довольно нормальный и такой технический текст, в котором я со своим гуманитарным образованием наизусть точно не знаю. Ну и я думаю, что это, в общем, не самое важное. То есть там есть ряд важных моментов, и это все в основном связано с повышением безопасности беларускай АЭС. И Беларусь як бы она не адмаўляецца іх да. не спешается. Да, ну потому что если начать это выполнять, это, безусловно, отложит пуск станции и удорожит проект на какое-то количество денег. Ну, а як мы добра разумеем, запуск станцыі і так ужо адкладаецца, мне здаецца, 3 гады, і праект і так не тое, каб вельмі танны, скажем шчыра. І, ну, повертаючися, до речі, ну, до падзеяў, якія ў Літве адбыліся зараз, так, і до таго, што ўвогуле адбываецца, хацелось бы заўважыць, што такі вельмі, ну, цікавы працэс зараз пайшоў. Вось Ірына казала пра тое, што гэта стварэнне гэтага літоўскага руху, ну, яны хочуць выйсці за межы Літвы і зрабіць яго агульнаеўрапейскім. І зараз вельмі змянілася рыторыка ў адносінах да беларускай АЭС. То бок яе выводзяць зараз ну, у еўрапейскай павестцы яе спрабуюць вывесці з узроўню канфлікта паміж двумя краінамі, там канфлікт паміж Беларусю і Літвой, звязанага з бяспекай, экалагічнай бяспекай, выводзяць у такі больш геапалітычнае такое вымярэнне. І шмат разоў гучала практычна ад кожнага спікера на вось гэтым старце гэтага, на з'ездзе гэтага руху, гучала думка пра тое, што атамная станцыя з'яўляецца ў першую чаргу інструментам палітычнага ціску на Беларусь і інструментам з боку Расіі, і інструментам утрымання Беларусі у полі уплыву Расію. І зараз яны спрабуюць вось на ну, Літва будзе заяўляць пра тое, што пытанне БелАЭС гэта не пытанне адносінаў Беларусі і Расіі, гэта пытанне бяспекі ўсяго еўразвяза, і гэта пытанне далейшага, там прям вось агучваліся былі цытаты, так, ну, прычым што гэта экс-прэзідэнт Літвы казаў гэта, што для Беларусі зараз запуск ці адмова ад запуска АЭС гэта пытанне выбара, ці быць у перспектыве увогуле аказацца не толькі ў зоне ўплыву Расіі, але і растварыцца ў Расіі, ці перайсці, скажем, у бок Еўропы. І ну, з таго, што мы бачылі, ну, менавіта вось гэтая аргументацыя будзе зараз агучвацца вельмі моцна на еўрапейскім узроўні. Магчыма, гэта, ну, нейкім чынам узмацніць пазіцыю Літвы. То бок тактыка Літвы перанесці гэты канфлікт з рэгіянальнага на, ну, хаця не, з лакальнага на рэгіянальны ўзровень, скажем так, на ўзровень Літвы. Але ці пагодзіцца Еўропа на такое абвастрэнне пытання? Бо зараз што мы назіраем у адносінах з Еўропай? Мы назіраем пэўнае пацяпленне. Лукашенко праводзіць перамовы з Аўстрыяй, са Швейцарыяй, у Беларусі праводзяцца, ну, хаця і, можа, крыху другаразрадныя, але тым не менш еўрапейскія канферэнцыі там па бяспецы і гэтак далей. І канфлікт з Беларусю зараз гэта не тое, у чым, ну, здаецца мне, зацікаўленая Еўропа. Літва ўсё ж такі спадзяецца пераканаць, да, еўрапейцаў у іншым. Ну, вось гэта сапраўды, ну, у такой сітуацыі ціск, ну, наўпроставы ціск на Беларусь, напэўна, малаверагодны, але, ну, я просто агучу яшчэ адзін вельмі цікавы разварот тэмы, ну, то бок ён толькі кропкава там пунктирна гучаў, але, магчыма, гэта адзін, ну, так, скажем так, з магчымых там варыянтаў, якім чынам увогуле гэта все можа далей развівацца. Гучалі думкі пра тое, што у адносінах з Беларусю патрэбна выкарыстоўваць, ну, акрамя ціску, кнута, трэба выкарыстоўваць пернік, вось, і што перніка зараз не хапае, і гучала ад некалькіх, гэта былі і украінскія эксперты, літоўскія, і прадстаўнікі Еўразвяза, ну, прадстаўнікі Еўрапарламента, насамрэч, казалі пра тое, што Еўразвязу зараз павінна было б
даць ну акрамя таго каб ціснуць на Беларусь і патрабаваць там зачыніць ці тармазнуць праект дапамагчы як сказаць пераадолець эканамічныя наступствы і было ну на канферэнцыі было ўключэнне пакуль гэта канешне толькі асобныя ну групы палітыкаў еўрапейскіх але ўжо такія думкі гучаць і насамрэч вось наши партнёры еўрапейская зялёная партыя і зялёная група ў еўрапейскім парламенце яны ну, пачынаюць артыкуляваць такую пазіцыю, што у прынцыпе, калі Беларусь будзе глядзець у бок таго, што адбываецца ў Еўропе ў сэнсе перабудовы ну, вось курсу новы зялёны курс, пераход на ўзнаўляльную энергетыку, еўразвязу варта было б дапамагчы. Тым больш, што зараз адкрываюцца вельмі вялікія, ну, у сувязі з тым, што Еўропа пераходзіць на гэты новы зялёны курс, яна пазначыла гэты як прыярытэт, адчыняюцца вельмі вялікія магчымасці фінансавання ў гэтай сферы. То бок закладзена зараз Еўропа будзе фінансаваць не толькі ўнутры сябе, але і ну, таму што мэтай пастаўлены так узнаўляльны кантынент ну так у іх то бок яны будуць вымушаныя і недзе навокал сябе яны будуць фінансаваць зялёныя праекты і ў трэціх краінах тут пытанне палітычна і тут толькі палітычныя пытанні і палітычных пазіцый ці будзе Беларусь уключаны ў гэты працэс але тое што тычыцца фінансавых магчымасцяў яны зараз вось гэтая такая акно магчымасцяў якое зараз адчыняецца ў гэтай сферы і тое што Філіп Ламберт ну ён старшыня прэзідэнт зялёнай групы ў Еўрапарламенце ён сказаў на адкрыцці вось гэтага руху ён сказаў што ён раіў бы Беларусі паглядзець на іншыя магчымасці атрымання энергіі акрамя вуглевадароднай і што гэта можа забяспечыць сапраўдную незалежнасць эканамічную а Еўропе ну конечно гэта не абяцанкі ён казаў што Еўропе варта было заняць такую пазіцыю пакуль няма але галасы такія ўжо гучаць і ў прынцыпе вось гэты напрамак ён можа развівацца не ў рэжыме канфлікту і ціску ну ці не толькі там ціску а хутчэй там нейкіх так абяцанак так магчымасцяў ну да и этот самый Европейский инвестиционный банк озвучил то что они собираются в ближайшие 10 лет инвестировать 3 триллиона правильно то есть не миллиарды а следующие триллионы евро в вот проекты связанные с декарбонизацией экономики так, бок у прынцыпе наши 10 мільярдаў якія мы вісім России за будаўніцтва ГТС яны ну, могуць там растварыцца недзе ну, наўрад ці хто закрые нам прям наўпрост 10 мільярдаў але магчымасць зноў жа пытання таго што вось зараз адкрываюцца усе еўрапейскія банкі усе структуры яны зварачваюць праграмы фінансавання ўсяго што звязана з вуглевадародамі гэта будзе тычыцца і Беларусі напрыклад таго ж еўрапейскага банка развіцця і рэканструкцыі развіцця таксама яны тое што яны будуць падтрымаць у Беларусі гэта будзе ну у іх будуць стандарты па якім яны не могуць падтрымліваць все што завязана на вуглевадародах то бок у любым выпадку з гэтым давядзецца лічыцца і там то бок дадаткова гэтымі магчымасцямі карыстацца можна будзе на розных узроўнях не толькі на проста атамная станцыя лічыцца нечым што звязана з вуглевадародамі ўсё ж таки ну это все равно ископаемое топливо и это не то есть атомная станция не причисляется к вот возобновляемым источникам энергии и то есть атомная промышленность пытается позиционировать, что они там типа уменьшают выбросы СО2, но если посмотреть на весь цикл, есть такие расчеты, то есть выбросы все равно есть, то есть нету выбросов СО2, да, когда оно производится. Но если смотреть весь цикл, то эти выбросы, они на уровне газовых станций. То есть, ну, в общем, то есть не так плохо, как угольные, но тем не менее все равно выбросы есть. Мне здаецца, што гаворка ўвогуле можа ісці не пра тое, каб закрыць расійскі крэдыт, а пра больш звыклую для Беларусі справу. Беларусь яна прызвычаілася рэструктурызоўваць адны крэдыты за кошт іншых крэдытаў. І калі, напрыклад, еўрапейцы пагодзяцца дапамагчы нам аддаць Расіі крэдыт за кошт іншага свайго крэдыту, гэта будзе вельмі падобнае на тую гульню, якую Беларусь гуляецца ўжо колькі 25 гадоў да то бок узяць крэдыт каб аддаць гэты крэдыт пасля возьмем у кого-нибудь крэдыт каб аддаваць гэты крэдыт ну карацей тут у прынцыпе ёсць пра што пагаварыць нават у рэчышчы традыцыйнай беларускай фінансавай палітыкі на ўзроўні дзяржавы. А ці можаце мне калі ласка распавесці як увогуле праходзіў гэты з'езд ужо крыху Ірына кранулася
настрояў, якія там панавалі, ну маўляў, ніколі не позна, да, што можна яшчэ што-небудзь змяніць і гэтак далей. Ну дзе гэта было, што ўвогуле было? Я чытаў у новай газеце Балтія, што Светлана Алексеевич звярнулася па тэлефоне, што праўда, да, да тых, хто сабраўся. Ну вось хто там яшчэ быў? Беларускія палітыкі, я так разумею, удзельнічалі, літоўскія палітыкі, так? Ну, там было довольно широкое представительство, конечно, и литовских политиков, и членов членов Европарламента. Вот Ландсбергис, то есть открывал и закрывал этот съезд. И это все проходило за день до вот литовского тоже праздника обретения их там независимости. Очередной независимости, да, 16 февраля, поэтому все это было еще такое, в том числе и предпраздничное. От Беларуси там с приветственными речами выступили Северинец Лебедько и Дмитрий Кучук. Были и бывший министр энергетики Украины выступал. Угу. Ну, в общем, то есть довольно такое, то есть и были там представители каких-то молодежных движений, общественных организаций. К сожалению, там как бы не очень хорошо ориентируюсь, и вот так на слух я не помню, кто там еще был из литовских. Но это был полный зал всеми. Это было всеми Литвы? Да, так. Это был полный зал. И что вот меня тоже там достаточно удивило, вот если могу представить какой-нибудь полный зал в Беларуси, белорусских, не знаю, наверное, любого движения. И, то есть вот у литовцев было какое-то полное единодушие. Не вышел ни один человек, который там типа Баба Яга против или там... Хотя, то есть, как бы, там, наверное, можно было за что-то покритиковать, вспомнить прошлые грехи, там кто-то тоже, то есть какие-то партии, которые были до референдума, там лоббировали строительство АЭС в Литве, в Висагиносе. То есть, как бы найти какие-то штуки, чтобы вставить вот что-нибудь, можно было. Но, я разумею. Но этого не произошло. Вы лоббировали будаўніцтва АЭС у Літве, і цяпер беларусы ў якасці аднаго з довадаў, чаму значыцца ўсё ж таки АЭС трэба пабудаваць, кажуць, так вы ж у Літве збіраліся будаваць такую ж АЭС. Цяпер вы перадумалі і зайздросціце нам, да? То бок можна было б спадзявацца пачуць там такія прамовы, але іх не было ўсё ж таки. Нет. А з боку беларусаў цікава. А это была таксама нейкая антыядзерная коаліцыя ці ўсё ж таки ёсць розніца ў пазіцыях тых жа палітыкаў, напрыклад, и экологичных активистов? У нас там, конечно же, они выступали против белорусской АЭС, хотя, то есть, там, я не знаю, то есть, на самом деле, вот мы, там, Экодом, на протяжении последних 10 лет мы, значит, активно вели просветительскую деятельность и старались там с 2009 года объяснить политикам, что, то есть, потому что раньше это было, типа, мы не против АЭС, но мы против российской АЭС. Или там какие-нибудь лозунги, которые на Чернобыльский шлях мы еле там отговорили не идти с ним. Сначала реформы, потом АЭС. И, в общем, то есть, мне кажется, что наша там какая-то просветительская деятельность была довольно успешна. По-моему, сейчас, в этом смысле есть какой-то консенсус, так, и у нас как минимум на уровне руководств. В червені было принято, сумесная заява была принята, 8 політичних партій її підписали, так? Суб'єктів, не тільки 8 суб'єктів так її підписали. Якая, гэта узгодненая позиція, што тычыцца Астравецкай АЭС, і, в принципе, вось Анатолий Лебедько ў сваім выступе яе агучыў там на гэтым з'ездзе, то бок, это можна казаць пра адзіную пазіцыю такую. Як вы думаеце, ці ёсць увогуле у Літвы шанец неяк ўсё ж таки паўплываць на гэтую сітуацыю? Зразумела, ніколі не позна, але тое, з чаго я пачаў, гэта не першы арганізаваны пратэст супраць беларускай АЭС. Ужо шмат эканамічных спробаў вось
не палітычных, а нават эканамічных, якія для беларускага ўрада маглі б нават падавацца больш сур'ёзнымі довадамі, да? Ну, то бок, што там палітыка, да? Ну, Еўрапарламент прыме рэзалюцыю. Мы разумеем, што ёсць тактыка казаць, што вось добра мы ўсё зробім, але там пасля ці мы ўжо ўсё зрабілі, што вы да нас дакалупваецеся і гэтак далей, да? А ёсць эканамічныя наступствы, там мы не будзем набываць паліва, мы адрэжам там энергалініі і гэтак далей. І ўсё гэта ўжо было. І вось зараз наступная спроба. І можна яшчэ прадпрымаць якія-небудзь спробы, да? Але ну, ці ёсць тут якія-небудзь перспектывы сапраўдныя? Ну, хороший, Ладно, конечно, питание, да, вопрос. Ну, вот я не знаю, то есть на самом деле никто так и там из там, независимых экономистов не взялся посчитать, потому что вот мне кажется, что вот для Беларуси в теперешней ситуации дешевле не запустить АЭС. Даже отдавая кредит, то есть, потому что как только мы запустим АЭС, у нас тут же появляются вот эти радиоактивные отходы, отработавшее ядерное топливо, которое... С которым треба нечто робить. Да, и которое и обращение с ними и хранение стоит кучу денег. Так само, как и в долгосрочной перспективе, то есть там, например, если взять это все там до какого-нибудь 50-го хотя бы года, это будет сравнимо с тем, что мы уже потратили на строительство АЭС. И поэтому вот там не запустить АЭС и начать там развивать возобновляемую энергетику, я здесь принесла потрясти сценарием энергетической революции. Что это можно поглядеть? Да, к сожалению, что-то русские версии закончились, только английская. Вот. И если бы, ну, вообще кто-нибудь бы взялся всерьез это посчитать и сделал какой-то экономический анализ, то можно было бы об этом всерьез говорить. Вот, кстати, вот этот вот сценарий энергетической революции по нашей инициативе нам разработало немецкое аэрокосмическое агентство. И они там посчитали. То есть, понятно... Да, они как бы сценарий, в котором... То есть, они учли в том, что АЭС запустится, а потом в 40-м году закроется. То есть, потому что мы просили все-таки это учитывать, потому что это выглядело... Если мы там не покажем АЭС, это... Ну, несерьезно, потому что вот все говорят, АЭС все равно запустят. И там рассматриваются два сценария. То есть сценарий, как Беларусь собирается, вот наша энергетическая стратегия, и вот стратегия энергетической революции, изменения. То есть это, конечно, сценарий. Это не такой документ какой-то там... Докладный, да? Да, то есть он... Але прикладно мерковать можно. Да, но понимаете, он показывает целком махчимость. Да, это компьютерные модели, и это агентство делало такие вот расчеты этих сценариев энергетической революции уже для 40 стран, и многие страны перезаказывают это через 5 лет, чтобы смотреть, что там меняется, потому что тут там в эти модели компьютерные вводятся очень много показателей нашего потребления, какие у нас есть станции, там еще что-то, и на основании этого смотрится на основе существующих технологий, можем ли мы перейти на возобновляемую энергетику, сколько это будет, ну, то есть понятно, что в общем стоить, насколько можно это посчитать. И, в принципе, вот в долгосрочной перспективе до 50-го года оказывается, что выгоднее переходить не ядерную энергетику развивать, а переходить на возобновляемую. И что, безусловно, нужны инвестиции, и это будет дороже, чем... То есть вот там у них такие оценки, что 30 миллиардов нужно для поддерживания существующего курса и развития ядерной энергетики, и 60 миллиардов на возобновляловку. Но экономия от непокупки топлива на 120% перекрывает вот эти нужды в инвестиции. То есть есть проблема вот в этом самом начале. Вот сейчас нужны инвестиции, а у нас как бы их нету. Да? Вот нужен какой-то первый шаг. Потому что как только там достаточное количество, например, возобновляемых станций запустится, значит, на следующий год можно не закупать какое-то количество топлива. И эти деньги уже пускать
Ну и, в общем, так вот, потиху все это закрутится. Ну і специфіка ось інвеставання ў узнаўляльную энергетыку ў адрозненні там, напрыклад, АТС, гэта тебе не трэба адразу здаравенны крэдыт. Гэта яна запускаецца модулямі, там не абавязкова гэта грошы, які знаходзяцца на дзяржаўным узроўні. Гэта можна быць і ўключэнне самого насельніцтва, але для гэтага ну і бізнеса, і ну розных бізнесаў на розных узроўнях, то бок гэтае інвеставанне можа адбывацца па частках і па этапах. І ў гэтым сэнсе, ну таму што сама па сабе ў прынцыпе узнаўляльная энергетыка яна дэцэнтралізаваная, ну, по прынцыпу, то бок і фінансаванне на яе таксама вельмі шмат варыянтаў можа быць. І тут пытанне вельмі важнае, што для таго, каб гэта адбывалася, патрэбна мяняць інфраструктуру, мяняць заканадаўства, ну, у першую чаргу, то бок ствараць умовы. Ну, не толькі шукаць грошы, але каб туды пацеклі грошы, трэба ствараць умовы, каб гэта было выгодна рабіць. І вось галоўная праблема у гэтым сэнсе з АЭС зараз, што праз будаўніцтва АЭС ствараюцца наадварот ствараюцца перашкоды для гэтага. І ну вось гэтым АЭС і тармазіць вось гэтую магчымасць, нават не будучы яшчэ там запушчаны. І можа, калі нават яна не будзе запушчана. Зараз яна не дае развівацца ўзнаўляўцы. Цікава. Мне здаецца, што беларускаму, скажем, электарату, беларускім людзям АЭС прадавалася менавіта як спроба пазбегнуць энергетычнай залежнасці ад Расіі. Набываць менш газу, менш нафты. І вось зараз нафтавы крызіс літаральна вось так 17 да раніцай Лукашенко быццам бы адмовіўся плаціць Газпраму прэмію, да, і збіраецца набываць газ па $111 за 1000 кубометраў замест 127. То бок канфлікт проста ў разгары мы назіраем. І вось так менавіта пазіцыянавалася атамная станцыя. Як спроба дыверсіфікаваць вытворчасць энергіі, як спроба зменшыць залежнасць ад Расіі. Цяпер мы чуем з Літвы, што гэта наадварот паставіць Беларусь у пэўную залежнасць ад Расіі і ну наадварот не запуск АЭС, гэта спроба ну ці магчымасць адарваць Беларусь ад Расіі, ад энергазалежнасці, зменшыць эту энергазалежнасць. Як гэта атрымалася, я не разумею. Ну гэта не толькі зараз гучыць ад Літвы, гэта не гучыць толькі ад Літвы. У беларуская антыядзерная кампанія ўвесь час ну свайго існавання гаварылі пра тое, што будаўніцтва АЭС гэта не сыход з гэта там была такая формула нават гэта перасесці з газавай голкі на атамную. Гэта, і што так і што гэта ну мы заўжды казалі пра тое, што гэта павялічвае залежнасць насамрэч і ад тэхналогіяў, і ад інфраструктуры, і ад паліва, і ад пытання перапрацоўкі топліва, вывода з эксплуатацыі. Ну і шмат яшчэ па якіх пытаннях гэта ну было очень странно, что это позиционировалось как ну понятно, что это диверсификация в какой-то степени, и мы загрузили ядерное топливо, и там несколько лет можно сказать, что мы независимы. Но все равно в это время мы зависимы от этих там сотрудников. Ну, потому что в Беларуси, если у России это атомная отрасль, промышленность, то в Беларуси никогда не было атомной станции, у нас нету специалистов, это все равно российские специалисты, и если происходят какие-то проблемы, то есть мы все равно будем обращаться к Росатому, мы все равно зависим от этого. И как только появляется, значит, отработавшее ядерное топливо, то мы опять становимся зависимы. Ну, и, в общем, это никак не... То есть может быть, вот маленький кусочек там на несколько лет, а после первой загрузки ядерного топлива это будет некоторый там выдох чуть-чуть. А дальше, да, еще больше. Як вы думаеце, наколькі вось вся гэтая гісторыя з АЭС за апошнія гады сапсавала стасункі Беларусі і Літвы? На ўзроўні палітыкаў, ладна, палітыкі, зразумела, сёння кажуць адно, заўтра другое. На ўзроўні простых людзей. Вось... Ну, вось на ўзроўні простых людзей, ну, у якасці прыклада, мы якраз, калі разыходзіліся ўжо з гэтага мерапрыемства, там, дзе нейкія бабулі літоўскія, яны падышлі да нас, кажуць, вы з Беларусі, там у нас же агульная праблема. Ну, я думаю, яны пачнуць вас біць. Не. Ну, ва ўсялякім выпадку, ну, людзі збольшага там, дзе мы камунікавалі, яны разумеюць, што
скажем, гэта магчыма не пазіцыя ўсіх беларусаў, да, і што ў беларусаў самім там гучала такое разуменне, што беларусам не давалі права выбара, беларусамі ніхто не раіўся, што гэта было зроблена ў абход усіх там працэдуры кансультавання з грамадскасцю, ну, збольшага. Ну да, я нешта не памятаю, рэферэндума з нагоды будаўніцтва беларускай. Беларусь, как это, истрадавшаяся сестра, вот такие как бы эпитеты звучали. То бок, у прынцыпе, на ўзроўні чалавек, умоўна кажучы, ёсць разуменне, што гэта разборкі ўсё палітыкаў, а самі па сабе беларусы, яны, ну, не тое, каб вельмі вінаватыя ў тым, што пабудаваная АЭС там у 40 кіламетрах ад Вільні. Ну, я рада гэта чуць, таму што ўсё ж такі, ну, палітыкі яны будуць, спадзяюся, калі-небудзь несці адказнасць за свае рашэнні. Вось, але там у гэтым свеце ўсё вельмі цынічна і ўсё вельмі часта змяняецца. А вось у свеце, там, дзе людзі, там все по-іншаму. Яшчэ одно пытанне. Як вы думаеце, што, ну, уявім, што АЭС запрацавала, што Беларусь мусіць зрабіць, каб, ну, я не ведаю, Літва яе калі-небудзь даравала. Ужо цяпер на палітычным узроўні, да? Каб нейкую ўсё ж такі, нейкі мір у гэтым рэгіёне усталяваць. Ці пакуль АЭС будзе працаваць, Літва будзе спрабаваць яе, я не ведаю, закрыць, зачыніць, увесь час будзе падаргаваць гэтую тэму, і ўвесь час гэта стане такім пытаннем, якое раз'ядноўвае дзве нашыя краіны. Ну, я думаю, что то есть то минимальное, что Беларусь, наверное, может сделать, это должно быть, то есть типа открытое и прозрачное, как это, инспектирование, как бы вот окончание стройки, проверка независимыми экспертами всех там технологической готовности станции к работе и как бы выполнение всех рекомендаций по безопасности. То есть, в общем, это, да, то есть это хорошо для всех. Бок, то есть, да, не только Литве, но и Беларуси. То есть если у нас будут какие-то утечки радиоактивных веществ, больше или меньше аварии, ну это, в общем, ужас нечеловеческий, можно сказать. Поэтому проинспектировать это все на серьезном уровне и не только там типа росатомовскими экспертами, и дать возможность, то есть это вот, ну, сделать это прозрачным и доступным для общественности Литвы, Евросоюза, тогда все как бы будут в этом смысле более спокойны, і отношения улучшатся. Калі гэта зрабіць, АЭС увогуле калі-небудзь стартане? Вось это іншае пытанне, так, потому что пытанне про тое, в якім стане там знаходзіцца бяспека, на гэтае пытанне ніхто зараз адказаць не можа так афіцыйна, але ёсць шмат, ну, такой інфармацыі, якая ўсплывае тут, там сям, якая, ну, гаворыць про тое, што там далёка да стандартаў бяспекі, на розных стадыях там адбываюцца парушэнні, і, ну, насамрэч гэта ва ўсялякім выпадку, ну, калі мы кажам пра выкананне патрабаванняў там па стрес-тэстах, то гэта дакладна запатрабуе яшчэ часу, ну, то бок і яшчэ грошаў, ну, то бок гэта не робіцца, это не тое, што Беларусь можа зрабіць адразу просто так. І хутчэй за ўсё, што калі будуць знойдзены яшчэ нейкія там, скажем, несупадзенні па стандартах, таксама гэта спатрэбіцца. Доведется выправлять. Не, ну я вот хочу вспомнить просто Финляндию, то есть мне тоже там периодически там в Фейсбуке говорят, а вот что, финнам можно, а нам нельзя. Так у финнов тоже есть контракт с Росатомом на строительство АЭС. Так они уже, не знаю, по-моему, 3 или 4 года не дают Росатому начать стройку, потому что финский вот регулятор СТУК, они инспектируют проект и как бы возвращают документацию на доработку, потому что их не устраивает уровень проработки вот этих вопросов безопасности. И это говорит о том, что... А белорусы начали стройку, когда еще не был готов проект. То есть, в общем, вот разница подходов, да? То есть там точно есть над чем поработать. Угу. А АЭС прикладно одноликовые. Да, то есть похожие. То есть там немножко разные системы охлаждения, а, собственно говоря, это АЭС-2006. Собственно говоря, реактор тот же самый. Ну што ж, мне здаецца, што адказ на апошняе пытанне быў заадно і адказам пра тое,
чаму Беларусь ўсё ж такі нікога, прынамсі да старта атамнай станцыі, на гэтую пляцоўку не пусціць. Я такі скептык у гэтым плане. Мне здаецца, што АЭС запусціцца, а далей нешта будзе. Вось, смяяцца тут, канешне, не выпадае, ну, але гэта такі, ведаеце, гістарычны, да, нервны смех. Нервовы гістарычны смех. Дзякуй вам вялікі, што прыйшлі ў студыі Еўрарадыё, каб распавесці пра з'езд руху супраць беларускай АЭС, які адбыўся ў Вільні на гэтых выходных. У нас у гасцях былі Ірына Сухі, сябра беларускай экалагічнай арганізацыі «Экадом», сустаршыня нават, да? Ну, складана ўсё. Ірына, дзякуй. Анастасія Дарафеева, экс-старшыня партыі «Зялёны», актывістка антыатамнага руху. Дзякуй, Анастасія. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё.